Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры і бліжэйшыя паўгадзіны мы будзем спрабаваць зразумець США, зразумець, што там адбываецца, зразумець, як гэта адбіваецца на жыцці беларусаў і Беларусі. А з намі на сувязі амерыканіст Антон Пенькоўскі. Прывітанне, Антон. Вітаю, Павел. Вітаю паважаных слухачоў, гледачоў. Ну вось, хочу пачаць з сённяшняй навіны, са свежай. ЗША працягваюць змягчаць санкцыі ў дачыненні да беларускай прамысловасці. Сёння Мінфін краіны зняў санкцыі з кампаніі «Белкапстил», звязанай з беларускім металургічным холдынгам. Я так разумею, што это кампанія амерыканская, якая пэўны час была дылерам жлобінскага БМЗ у ЗША, дапамагала прадаваць туды беларускую прадукцыю. Ну і вось яна выведзеная з-пад санкцый. І я хочу сказаць, звычайна, калі такое адбываецца, недзе наперадзе маячыць вызваленне палітвязняў. Ці можа гэта быць звязана з перамоўным трэкам, які ўжо некалькі месяцаў вядзе з Лукашэнкам спецпрадстаўнік Трампа Джон Коул, і пра які, дарэчы, вельмі даўно ўжо нічога не чуваць. Як вы думаеце, Антон? Так, сапраўды. Але я не лічу, што гэта вось падзея сама ў сабе. Гэта, хутчэй за ўсё, частка больш вялікага працэсу, бо і кампанія гэта была досыць малая, не вельмі каб актыўная. Я б не казаў, што рэжым Лукашэнкі вось вельмі моцна напажаўся ў 23-м годзе, калі ўпершыню гэтай санкцыі супраць гэтай дачкі беларускай кампаніі былі ўведзены амерыканскім урадам, яшчэ папярэдняй адміністрацыяй Байденам, але ж гэта, хутчэй за ўсё, падрыхтовачны крок, альбо авансавы, альбо нейкая падрыхтоўка да чагосьці больш вялікага. Бо ўсё ж такі ўрад Злучаных Штатаў разумее, што для часткі аўдыторыі гэта будзе нейкая навіна, але ён працуе не так, як рэжым Александра Лукашэнкі, калі вось хтосьці б'е кулаком по столу, і вось на наступны дзень ужо ўсё закаласілася, трактары прададзеныя, і заканадаўства за одну ноч перапісалі вось так, як было патрэбна, вось стало толькі учора. Усё ж такі вось все гэтай працэсы, асабліва тое, што тычыцца і прыпынення санкцыю, тут трэба ўсё ж такі ўзгадаць, што ёсць пэўнае адрозненне паміж зняццём санкцыю і прыпыненнем санкцый. Гэта трошачку розныя юрыдычныя механізмы, і на практычным сэнсе яны таксама адрозніваюцца. Але ж для таго, каб вось прайсці ўсе гэтыя крокі, каб на сайце, вось на сайт Мінфіну ЗША трапіла вось гэтая навіна пра прыпыненне гэтых санкцый, усё ж такі трэба, каб там была праведзена вельмі такая грунтоўная падрыхтовачная праца. Тут мы мусім узгадаць, падаецца, заняццё санкцыю з Белавіі ў мінулым годзе, калі спачатку было абвешчана, што санкцыі з Белавіі здымаюцца, але ж ужо там, падаецца, месяц і полтора месяцы прайшло пасля таго, як гэта было абвешчана, а юрыдычны працэс вось прыпынення санкцый вось на все тыя абмежаванні, якія былі накладзены, ён яшчэ ішоў, і вось там таксама Лукашенко нешта выказваўся, што вось амерыканцы паабяцалі, вось они выканалі. Ну, таму што ён не разумее, што ўсё ж такі там існуюць працэсы, тое, як гэта мусіць працаваць у цывілізаваным грамадстве, што ўсё мусіць рабіцца, конечно, не хутка, але ж ўсё ж такі з пэўнымі працэдурамі. То бок не Трамп шчоўкае пальцамі і здымае магічным чынам санкцыі там з той беларускай кампаніі, з гэтай, з Белавіі, да? А гэта ўсё праходзіць узгадненне. Спярша гэта праходзіць узгадненне на ўзроўні ўвядзення абмежаванняў, а каб зняць абмежаванне, адпаведна, мусяць все гэтыя замочки правернуцца ў іх ключыкі, да, і адкрыць, адпаведна, дзверы ўжо вось гэтай беларускай кампаніі, так? Ну, можа, ён і шчоўкае пальцамі, але вось адразу не адбываецца. Але, безумоўна, гэта частка вось таго праактыўнага падыхода амерыканскай адміністрацыі Дональда Трампа да Беларусі. Тое, да чаго мы за мінулы год уже паспелі прызвычаецца. Мы мусім нагадаць, што падчас адміністрацыі Джо Байдена амерыканскі ўрад прытрымліваўся стратэгіі
такого ізаляцыі Беларусі, магчыма ігнаравання пэўных праблем, альбо такого чакання, што можа нейкія працэсы самі пройдуць у Беларусі, альбо адбудуцца нейкія змены, нейкія расколы элітаў і гэтак далей. Ну, за 4 гады нічога не адбылося, і адміністрацыя Дональда Трампа, яна падышла больш праактыўна, то бок яны паехалі у тым ліку і ў Менск і пачалі разглядаць пытанне, а што мусіць быць зроблена, каб было зроблена тое і тое, каб, напрыклад, выйшлі палітвязні, пачынаючы з амерыканскіх грамадзян. Мы мусім весь час узгадваць, што ўсё пачыналася з тых, у каго і наяўнасці быў амерыканскі пашпарт, а потым ужо тыя адметныя фігуры беларускага дэмакратычнага руху, беларускія палітвязні, якія знаходзіліся за кратамі. І, канешне, не толькі гэта. Амерыканцаў цікавіў і калій, і ўвогуле гандаль, і абмен выведкавай інфармацыі, і ўсё тое, што ім было патрэбна, такая першасныя крыніцы і таго, што сам Лукашенко абмяркоўвае з Пуціным, альбо ён лічыць, што ён абмяркоўвае з Пуціным, паглядзець на прадстаўнікоў лукашэнкаўскага рэжыма, ацаніць стан існуючых элітаў рэжыма і гэтак далей. То бок, безумоўна, гэта пакуль што маленечкі крок, але ён з'яўляецца прыкметай того, што працэс не спыняўся, працэс ідзе, і прабачце, мне вельмі не падабаецца спасылацца на інсайдерскія крыніцы. Я, уласна, лічу, што гэта такі дурны тон, але ж ўсё ж такі потому што, вядома, з такіх больш прыватных крыніцаў далейшыя працэсы, якія альбо саступкі, якія абмяркоўваюць ўрад Злучаных Штатаў і рэжым Лукашэнкі, яны такі больш складаныя ў выкананні, у тым ліку ў лагістычным сэнсе, што гэтай працэсы немагчыма было чакаць, каб яны прайшлі так хутка, па шалчку пальцаў Дональда Трампа. Гэта патрабавала такой вялікай, і дагэтуль патрабуе вельмі такой вялікай падрыхтовачнай працы. Але ж таксама гэта і прыкмета таго, што нават калі вельмі вялікая частка амерыканскага чыноўніцтва зараз сканцэнтраваная на Іране, на еўрапейскіх партнёрах, на гандлёвых войнах, але ж беларускае пытанне не спыняецца, нават калі яно ніколі не было найвышэйшым прыярытэтам. Тут мы мусім таксама быць дастаткова сціплымі. Сябры, гэта жывы эфір. Калі ласка, не забывайцеся пра чат трансляцыі, там можна задаваць пытанні, там можна пакідаць нейкія свае заўвагі, рэплікі, самае каштоўнае мы натуральна агучым, ну а на цікавыя пытанні адкажам. Антон, с вами апошні стрым быў з Дмітра Лукашука 9 ліпеня, я паглядзеў, гэта не так даўно, гэта 2 тыдні, і працэсы, пра якія вы кажаце, яны даволі працяглыя ў часе і даволі складаныя, ну але тым не менш, вы фіксуеце якія-небудзь змены за гэтыя 2 тыдні, умоўна кажучы, вам трапілася якая-небудзь інфармацыя, інсайдерская, не інсайдерская, да? Наконт гэтага перамоўнага трэка. Ці ўсё ж такі все адбываецца пакуль што можа быць недзе на тэхнічным узроўні, там, да, можа быць проста недзе на непублічным узроўні. Зараз тое, што адбываецца выключна на том, што ты назваў тэхнічным і непублічным узроўні. Тут некалькі разоў некаторыя з беларускіх выступоўцаў узгадывалі гэты перамоўны трэк. Падаецца, Святлана Ціхановская нешта каментавала на гэты конт. Але ж мы мусім так досыць рэалістычна ацэньваць удзел офісу Ціхановскай у гэтым працэсе. Але ж тут я лічу, што не трэба прыдумляць таго, што не мае, таго, што не бачна. Зараз усё ж такі ўсё сканцэнтравана на тым, што не паказваецца публікі, таго, што і не мусіць паказвацца публікі, у тым ліку тая навіна, якая прайшла і сёння. Мне падаецца, што большасць аўдыторыі, большасць
большасць з канадных экспертаў увогуле не ведалі пра існаванне гэтай кампаніі і пра існаванне санкцый на гэтую кампанію, вось якая была зарэгістравана ў Злучаных Штатах. То бок зараз ідзе такая досыць грунтоўная падрыхтоўчая праца. Гэта не азначае, што трек не можа спыніцца недзе ў будучыні, але ж вось літаральна сёння мы ўбачылі вельмі зразумелую прыкмету, вельмі зразумелы сігнал пачулі, што гэты працэс ўсё яшчэ працягваецца. Ну, тут мы мусім зноў-такі падкрэслю быць разумець добра працэсы, рэалістычна ацэньваць у тым ліку, як стан гэтых працэсаў адбываўся ў папярэдняй адміністрацыі, калі гэтага праактыўнага падходу амерыканскага ўрада да Беларусі не было, і ўвогуле ніякія палітвязні ў абмен альбо не ў абмен, альбо ў аванс і гэтак далей увогуле не выходзілі. То бок гэты працэс існуе літаральна 1,5 гады, і дагэтуль 5 год, там амаль што 5 год гэтага працэсу не было. То бок мы мусім разумець, што гэта пачатак таго, што літаральна не існавала вось да змены альбо трошачку да змены адміністрацыі ў Белым доме, і трэба ўсё ж такі набрацца пэўнага цярпення. Вось адна навіна, пра якую я згадаў, насамрэч, якраз калі мы ўжо пачалі размаўляць, яна ўсё ж такі была. Крыстафер Сміт змяняе працу. Той амерыканскі топ-чыноўнік, які курыраваў тэму Беларусі. Я так разумею, што гаворка не ідзе пра нешта надзвычайнае, гаворка ідзе пра нейкую ратацыю, прынятую у дзярждэпартаменце. Урэшце Сміт працуе на гэтай пасадзе з 23-го года. Вось як вы думаеце, Антон, што гэта можа змяніць? Ці наколькі гэта персаналізаваная, карацей, рэч, да? Вось ці трэба быць Крысам Смітам, каб добра праводзіць перамовы з Лукашэнкам? Вот мы памятаем, як Кол распавядаў пра тое, што яму там водку прапаноўвалі, да? Ну, карацей, Лукашенко спрабаваў з ім наладзіць нейкі такі чалавечы контакт, да? Вось калі на месца Крыстафера Сміта прыйдзе нейкі іншы Крыстафер Сміт 2, ну не ведаю, Джон Доу, да, як бы не звалі гэтага чалавека, гэта нейкім чынам паўплывае на характар перамоваў, характар стасункаў паміж адміністрацыямі Трампа і Лукашэнкі? Так, досыць такое складанае пытанне, каб на яго так вызначана адказаць. Перш за ўсё, давай разглядзім сам працэс. Сапраўды спадар Сміт накіроўваецца, калі не памыляюся, ў Малдову. Гэта ў пэўным сэнсе добрая для нас навіна, у тым сэнсе, што у дзяржаўным дэпартаменце той падроздзел, які займаўся Беларусю, альбо Беларусю займаўся той падроздзел дзярждэпартамента, які адначасова займаўся і займаецца, прабачце, Украінай і Малдовай. То бок вось гэтая тройка краін, гэта азначае, што Крыстафер Сміт застаецца ў рэгіёне, і да яго могуць яго калегі звяртацца. Вось ён не будзе цалкам адарваны ад гэтага кантэксту. Ўсё ж такі кантэкст Малдовы, ён таксама ў пэўным сэнсе і звязаны са шматлікімі іншымі працэсамі, якія адбываюцца ў рэгіёне, канешне, маючы сваю такую спецыфіку. Але гэта азначае, што чалавек не цалкам мяняе сваю кар'еру, не сыходзіць, напрыклад, з дзярждэпартаменту, альбо не кіроўваецца на Блізкі ўсход і штосьці такое. То бок гэта ў пэўным сэнсе добра. Па-другое, гэта нармальна, і ў дзяржаўным дэпартаменце сапраўды існуе досыць нармальная ратацыя, досыць нармальна і з пункту гледжання інстытута выканаўчай улады, Міністэрства замежных спраў, бо дзярждэпартамент гэта літаральна Міністэрства замежных спраў з часткай яшчэ дадатковых функцыяў. Гэта нармальна і для інстытута, калі чалавек займаецца пэўным рэгіёнам, і каб ён не замылілася вока, як кажуць, альбо каб ён не выгараў, ён мусіць мяняць
портфоліо сваёй працы раз на 2-4 гады. Вось больш за 6 год я, падаецца, не чуў, каб хтосьці займаўся вось нейкай краінай, альбо гэта такі вельмі такі выключныя спецыялісты, якія займаюцца вось толькі адной краіны на працягу вось усей сваёй працы у дзярждэпе. Гэта зазвычай ўсё ж такі спецыялісты па рэгіёне, якія вось недзе падарожнічаюць альбо працуюць у тых ці іншых дэпартаментах, якія займаюцца ўсё ж такі рэгіёнам, а не толькі адной краіны. Ну і па-другое, гэта ўсё ж такі павага да самого чалавека, бо вось ён мусіць таксама будаваць кар'еру, яго мусіць быць пэўныя прыступкі яго кар'еры, пэўныя дасягненні. Вось правесці 10годдзі, як зноў-такі гэта бывае у рэжымах кшталту рэжыма Лукашэнкі, вось гэта так не мусіць быць. Все ж такі людзі мусяць будаваць кар'еру, вось, а не сядзець 10годдзямі на адной і той же пасадзе, пакуль Лукашенко яго нарэшце не звольніць, вось, і ён як крепасны не сойдзе вось са свайго кабінета і нарэшце там паглядзіць вось на неба, падыхае паветрам і гэтак далей. Все ж такі гэта то, як мусіць адбывацца ў нармальных краінах. Але ж я б тут не перабольшваў уплыў вось гэтай персаналісцкіх падыходаў альбо падыходаў да асабістасцяў, бо такая генеральная лінія Вашынгтона адносна Беларусі, яна была зададзена. Безумоўна, адбудаваліся пэўныя асабістыя стасункі, пэўны, цяжка сказаць, цяжка назваць гэта даверам, але ж вось асабісты кантакт, калі людзі глядзяць адзін на аднаго не ўпершыню, але ж ўсё ж такі бачылі там адзін аднаго, не ведаю, 5, 10, 15 разоў, гэта ўсё ж такі паляпшае ўзаемапаразуменне і стварае вось умовы да таго, каб пэўныя працэсы адбываліся хутчэй. Канешне, будзе прызначаны альбо прызначаны ўжо новы чалавек, якому прыйдзецца вось прайсці пэўныя этапы. Але ж гэта не зменіць вось самого галоўнага падыходу, і ўсё ж такі спецыяльным пасланнікам Белага дома ўсё ж такі прызначаны чалавек, які наўпрост справаздачыцца Дональду Трампу і які, давайте так, не вядзе з тэхнічнага пункту гледжання гэтай перамовы, не адказны вось за нейкія тэхнічныя дробязі, але ж вось за палітычныя рашэнні. І гэта спадар Коул, які, мне падаецца, нікуды сыходзіць з гэтай пасады не плануе, альбо мы пра гэта нічога не ведаем і нічога не чуем, і у нас няма падставаў вось спекуляваць на гэты конт. Гэта азначае, што палітычна рашэнне не мяняецца. Ну, а тое, што персаналіі могуць мяняцца, ну, гэта нормально, гэта добрая прыкмета. Я не лічу, што штосьці можа пагоршыцца той же верагоднасцю, што там будзе такі больш закрыты чалавек, якому будзе больш складана. Мы маем верагоднасць, што гэта будзе больш адкрыты, больш праактыўны чалавек, менш стомлены, напрыклад, у якога будзе атрымлівацца вось перамоўны працэс, напрыклад, па пытанню вызвалення палітвязняў, значна хутчэй. Не ведаем, таму я прапаную тут не спекуляваць, асцярожна ставіцца, безумоўна, але ж аптымістычна. І пачакаць, калі будзе абвешчана пра новае прызначэнне. А далей будзем меркаваць, што гэта за чалавек, на што ён здольны, дзе ён раней працаваў, там і гэтак далей, і гэтак далей. Сапраўды, так. Добра, прапаную падняцца з беларускага ўзроўня на рэгіянальны і захапіць яшчэ Расію і Украіну, далучыць да нашай дыскусіі і абмеркаваць яшчэ адну падзею, якая адбылася на гэтым тыдні. Гэта сустрэча міністра замежных спраў Расіі Сергея Лаўрова і кіраўніка дзярждэпартамента Марка Рубіа на Філіпінах. Кажуць, што гэтая размова была не вельмі доўгай. Кажуць, што Лаўроў спрабаваў як бы так паэтычна выкарыстоўваць метафору, уваскрасіць дух Анкориджа, заклікаць амерыканцаў вярнуцца да перамоваў, якія адбыліся ў студзені 2026 года на Алясцы, перамоваў, дзе Расія і ЗША абмяркоўвалі магчымае ўрэгуляванне ўкраінскага канфлікта. Кажуць, што Лаўроў
не меў поспеху гэтым, таму што Рубіо сказаў, што воскрешаць, уласна кажучы, няма чаго, а перамовы ў Анкориджы праваліліся. Гэта нас набліжае да нейкай раўнавагі, да бяспечнага стану ў рэгіёне. Ці гэта ўсё ж такі хутчэй аддаляе яшчэ, робіць больш туманным завяршэнне расійска-украінскай вайны? Так, ну, па-першае, мы мусім параўнаць, давайте так, перамоўны працэс і перамоўшчыкаў. То бок, калі Беларусю займаўся генерал Келах, спадар Коул, вось, то Расіяй у мінулым годзе займаліся Уіткаф і Кушнер. У іх, зразумела, як мы бачым па выніках, атрымлівалася значна менш у выміральных сэнсах. То бок, безумоўна, там існавалі нейкія такія, не ведаю, абстрактныя артефакты вось гэтага маўлення, нейкі дух Анкориджа, які, падаецца, вось існаваў толькі ў нейкай расійскай прапагандзе, які што гэта за дух. Ввогуле, так часам падаецца, што альбо дэлегацыі адну другую ўвогуле не чулі на гэтых перамовах, альбо яны разышліся цалкам з розным разуменнем. Расія нібыта пачула, што ім там штосьці прапаноўвалі, альбо яны самі прапаноўвалі нешта, і Злучаныя Штаты на гэта нібыта пагаджаліся. Як на гэта глядзіць амерыканская адміністрацыя, мы вось літаральна чулі ад прадстаўнікоў амерыканскай дзяржавы, якія вельмі так праз пэўны час, безумоўна, так досыць асцярожна, але ж казалі, што, ну, слухайте, гэта незразумела, што было, нам шмат гадзін распавядалі пра нейкія такія досыць абстрактныя рэчы і патрабавалі чагосьці вельмі дзіўнага, што цалкам ніяк не адрозніваецца вось ад таго перамоўнага стылю Крамля, які вось існуе апошнія, ну, сказаць, 5 альбо 10 гадоў. Складана, але ж вось цягам часу Кремль нібыта ўсё больш і больш сыходзіць туды ў гісторыю, у полаўцаў, у Рюрикавіча і гэтак далей, вось нейкія такія асабістыя фантазіі. І тут мы мусім так заўважыць вось пэўную розніцу, калі пайшоў перамоўны працэс амаль што адначасова з Крамлём і з Лукашэнкам, то з Лукашэнкам пачалі абмяркоўвацца досыць практычныя, прагматычныя пытанні. Давайте вось вы знімеце санкцыі вось на гэта, вось мы выпусцім вось такую колькасць людзей, нейкія выміральныя памеры, колькасць санкцыяў, колькасць прадпрыемстваў, колькасць людзей. І такім прагматычным, практычным падыходам, у пэўным сэнсе рацыянальным падыходам, мы прыйшлі да досыць такога значнага эфекту вось за гэтыя 1,5 гады. Канешне, ну, вось усё на ўсё не адбываецца і ніколі не адбудзецца, вось, але ж гэта, зноў-такі падкрэслю, гэта значна больш, чым было 1,5 гады таму. Вось. А у Расіі гэта, зноў-такі, гэта пакінулася недзе вось на ўзроўні гэтых вельмі абстрактных абмеркаванняў, незразумела што. І досыць цікавай прыкметай таго, як урад Злучаных Штатаў ставіцца да перамоў з Расіяй, тут я б назваў тое, што падключыўся да гэтага асабісты кіраўнік Дзярждэпа Марко Рубіо, і мы бачым значна менш актыўнасці з боку спадараў Віткафа і Кушнера. Так, скарачаючы аповесць, спадар Рубіо вельмі рэзкі. Ён вельмі рэзкі і вельмі канкрэтны. Гэта чуваць вельмі добра па яго заявах адносна еўрапейскіх партнёраў Злучаных Штатаў, партнёраў па НАТО, Канады, Кубы, вось яго такой улюблёнай тэмы. Ну і, безумоўна, Расіі. Гэта чалавек, які не дасць сябе 3 гадзіны вось чытаць лекцыі пра Рюрикавічаў, а потым мы ўсё ж такі перайдзем да нейкага такого асэнсаванага дыялогу. Тое, што адбылося зараз паміж
прадстаўнікамі крамлёўскага рэжыму і Злучаных Штатаў і ўрада Злучаных Штатаў. Гэта хутчэй за ўсё прыкмета того, што кантакты не абрываюцца, Злучаныя Штаты пакідаюць адчыненыя дзверы. Калі вы прыйдзеце ў ВУМ, вы нарэшце пачнеце бачыць і асэнсаваць рэчаіснасць, ну тады безумоўна мы можам нешта далей абмеркаваць. Калі вы зноў-такі пачынаеце казаць пра нейкі такі абстрактны дух анкоріджа, які разумееце толькі вы, вы зноў пачынаеце гэтай гісторыі, ну убачымся яшчэ праз 3 месяцы. То бок тут ніякіх прарываў дакладна не існуе. Гэта хутчэй прыкмета таго, што у Злучаных Штатаў ўсё яшчэ ёсць інтарэс да таго, што адбываецца ў нашым рэгіёне. У іх ёсць інтарэс прывесці рэжым Пуціна да нейкага асэнсаванага дыялогу. Вынік гэтых сустрэчы нам сведчыць пра тое, што не атрымалася, но ўсё ж таки, амерыканская дэлегацыя, она ж не можа ім прапанаваць таблеткі, не ведаю, прыняць. Ўсё ж таки пэўны палітэз ёсць. Тое, што мы пачулі ад прадстаўнікоў амерыканскай улады, тое, што існуе зараз у амерыканскай прасе, і тое, што гучыць ад расейцаў, нам сведчыць пра тое, што ніякіх значных крокаў не адбылося. Злучаныя Штаты прытрымліваюцца той лініі, што дзверы пакідаюцца адчыненымі, але пакуль рэжым Крамля не робіць нейкіх асэнсаваных крокаў, гэта ўсё ж таки іх праблема, і перад тым, як і гэта праблема Злучаных Штатаў, гэта праблема еўрапейскага звязу, гэта праблема еўрапейскіх краін. І каб ўсё ж таки гэта неяк больш актыўна прымалі ўдзел у перамоўным працэсе еўрапейскія краіны, што, дарэчы, апошнім часам ўсё ж таки мы чуем пэўныя сведчанні таго працэсу. Ад анкорыджа, у прынцыпе, дужа змянілася сітуацыя і, уласна, на фронте расійска-украінскім. І яшчэ нельга не заўважыць, што змяніліся стасункі паміж Трампам і Зеленскім, якія прайшлі эвалюцыю ад «у цябе няма на руках карт», як мы памятаем, да, гэта дыялог у Белым доме. Не ведаю, можа быць, нават нейкай узаемапавагі. Трамп не шкадуе кампліментаў Зеленскаму, кажа пра тое, што Украіна в перспектыве можа атрымаць ліцэнзію на вырабніцтва патрыётаў, жартуе разам з ім, атрымлівае яго жарты і гэтак далей. Можа быць, у гэтым прычына таго, што дамоўленасці, нефармальныя дамоўленасці, якія былі дасягнутыя ў студзені, цяпер амерыканцамі забытыя і адкінутыя, таму што проста сітуацыя, у якой адбываліся тыя перамовы ў анкорыджы, яна змянілася вельмі істотна. Настолькі істотна, што нават аптымісты загаварылі пра тое, што Расія прайграе ў вайне, там і гэтак далей. Гэтая змена сітуацыі, яна адбіваецца неяк на амерыканскай палітыцы ў дачыненні да Ўкраіны? Так, безумоўна. Па-першае, таго, што адбываецца у асабістых стасунках Дональда Трампа і Владимира Зеленскага, тут бы я быў вельмі асцярожны ў ацэнках. Я б гэта назваў, што бакі сталі больш трымаць себя ў руках. І тое, што іх асобныя асабістыя стасункі не выходзяць на ўзровень такіх скандалаў альбо скандалаў пад камеры. Мы мусім разумець, што складаныя стасункі Дональда Трампа і Владимира Зеленскага асабіста яшчэ цягнуцца з часоў першай кадэнцыі Дональда Трампа, і такі наўпрост звязаны са спробай імпічмента Дональда Трампа. Тут я лічу, існуе пэўная асабістая крыўда Дональда Трампа, якая часам прарываецца. Калі мы паглядзім іх
вось гэтыя рыбаркі і вось гэтыя жарты там у Дональда Фрэдавіча так праскоквае пэўны сарказм, альбо я яго чую. Вось, але ўсё ж таки мы бачым, што і сам Владимир Зеленскі трошечку змяніў рыторыку і больш стаў так асцярожна ставіцца да такой публічнай прасторы і заяў і ў бок Злучаных Штатаў, і вось падчас асабістых сустрэч. І сам Дональд Трамп усё ж таки зразумеў, што вось такія публічныя канфлікты яны не дапамагаюць нічому. По-другое, то, что тычыцца самого поля бою, безумоўна, гэта не можа не змяняць сітуацыю, гэта не можа не дадаваць больш аптымізму. Падаецца, днямі адзін з высокапастаўленых амерыканскіх генералаў абвесціў, што ёсць першы кейс збіцця расійскага вынішчальніка украінскім F-16, што таксама дагэтуль не было, і дагэтуль украінскія F-16 все ж таки выкарыстоўваліся трошечку дзеля іншых рэчаў, але ж пэўны прагрэс ідзе. Але зноў-такі я б тут быў вельмі асцярожны, бо Злучаныя Штаты працягваюць падкрэсліваць, што гэта перш за ўсё пытанне бяспекі еўрапейскага рэгіёну, і што іх уплыў, вось іх удзел тут мусіць быць другасным, і ён будзе другасным. Тое, што сам Дональд Трамп, і тут мы мусім включыць унутрыпалітычную амерыканскую павестку, тое, што ён паказвае сваім амерыканскім падаткаплатнікам, амерыканскім выбаршчыкам, што яны зарабляюць на гэтай вайне. Што еўрапейскія краіны, чальцы НАТО, не чальцы НАТО, што заўгодна, набываюць гэтую зброю за грошы і перадаюць Украіну, што гэта не ідзе з амерыканскіх складоў наўпрост, гэта ідзе за грошы. І просто амерыканскі спажывец, падаткаплатнік, ён будзе адчуваць менш ціска ад гэтай вайны, альбо некія там, напрыклад, палёгкі, тое, што ўрад Дональда Трампа ажыццяўляе, напрыклад, у падатковай палітыцы, там знімае тыя ці іншыя падаткі і гэтак далей. То бок гэта ўжо ўплывае на саму рыторыку, гэта тое, што абяцалася падчас прадвыбарчай кампаніі Дональда Трампа, і той курс, які ён трымае вось усе гэтыя 1,5 гады з моманту інаўгурацыі. Я не лічу, што ёсць некія прыкметы, што Злучаныя Штаты будуць больш актыўна перадаваць бескаштоўна зброю альбо неяк больш актыўна включацца. Адно скажу дакладна, што калі пойдзе нейкі перамоўны працэс, які будзе прыводзіць да пэўных значных вынікаў, конечно, Злучаныя Штаты да яго включацца, і безумоўна Дональд Трамп скажа, што гэта вынік яго асабістай працы, яго дыпламатычных намаганняў. Тут мы не мусім нейкае, не ведаю, спекуляваць. Калі будуць нейкія пэўныя дасягненні, Дональд Трамп скажа, што гэта дасягненне літаральна яго асабістае, нікаго яшчэ. То бок тут мы мусім все ж таки адсочваць яго рыторыку і зразумець, што калі што, ён будзе казаць, што гэта толькі ён зрабіў. Я думаю, што ў Зеленскага на гэты раз хопіць мудрасці ветліва пагадзіцца, прыкладна так жа, як калі Джанні Інфанціна спрабуе все ж таки адцягнуць Трампа з кадра з пераможцамі чэмпіяната свету па футболе, Трамп не сыходзіць і ён пакідае яго там стаяць, таму што з гэтым проста нічога зрабіць немагчыма. Трэба прымаць як факт. Ну, яшчэ ў апошняй частцы праграмы нагадаю, што амерыканіст Антон Пенькоўскі на сувязі з Еўрарадыё, і запытаемся мы ў яго пра тое, што адбываецца ў ЗША з Іранам. Так, як бы мы пачалі з Беларусі, далей крыху пагаварылі пра наш рэгіён, ну і цяпер вось гэтае глобальнае супрацьстаянне, дакладней супрацьстаянне-то лакальнае, але залежыць ад яго так ці інакш вельмі шмат краінаў, таму што праз Армузскі праліў не могуць прайсці танкеры, цана на нафту сёння ізноў паднялася да ўзроўня $100 за барэль, і недзе я чытаў, здаецца, у Wall Street Journal пісалі пра тое, што Трамп вельмі незадаволены тым, што адбываецца, што ледзь ён не перайшоў там на лаянку са сваімі падначаленымі, і цікавы выраз пра тое, што ён знаходзіцца ў рэжымы
помсты, як бы што ён цяпер не бачыць увогуле альтэрнатываў у стасунках з Іранам, акрамя вайсковых удараў, якія адбываюцца без перапынку ўжо, хотел сказаць 13 дзён, недзе в прынцыпе 13 дзён, да, але фактычна 13 вечароў і начэй. Тут яшчэ гледзячы па якім часе хто жыве. Вось што адбываецца там, і ў чаце, дарэчы, цікавяцца ўплывам гэтага канфлікта, гэтай вайны на наступныя прэзідэнцкія выбары. Я не ведаю, Антон, можа быць, вы не ўбачыце, і сёння у нас все ж таки 26 год, прэзідэнцкія выбары наступныя яшчэ ў 28-м, да, то бок больш за 2 гады яшчэ да іх, вось, але ці могуць гэтыя падзеі рэальна паўплываць на вынік прэзідэнцкіх выбараў у США ў 28-м? Могуць. Вельмі ўскосна, але могуць. Вось, тут усё залежыць ад таго, як будзе развівацца гэтая сітуацыя, але мы мусім зноў-такі паглядзець на гэту сітуацыю вельмі шырока, вельмі комплексна. Перш за ўсё, гэта будзе ўплываць на прамежкавыя выбары літаральна праз 3,5 месяцы. Кампанія унутры Злучаных Штатаў, палітычная кампанія зараз набрала абароты. Літаральна мы бачым гэта па выдатках абедзвюх партый на падтрымку сваіх кандыдатаў. Там пачалася найбольш актыўная палітычная бойка. Я лічу, што ў наступных эфірах мы ўжо будзем разглядаць унутрыпалітычную амерыканскую гісторыю. Там будзе вельмі шмат вельмі цікавых сюжэтаў, і літаральна все, што адбываецца ў сусветнай палітыцы, у амерыканскай унутранай палітыцы, будзе літаральна выносіцца. І як я заўсёды кажу, амерыканская палітыка, унутраная палітыка, гэта самае дарагое, самае вялікае шоу на планеце, за якім вельмі цікава назіраць. Але ж вяртаючыся да пытання, да таго, што адбываецца зараз у Гармузскім Гармузскай пратоке, і то таго, як гэта ўплывае ўвогуле на то, што адбываецца ў свеце, у нашым рэгіёне. Перш за ўсё, гэта ўжо не столькі рэгіянальны канфлікт, гэта ўжо не столькі бойка толькі паміж Іранам і Злучанымі Штатамі. Гэта такі велізарны выклік трансатлантычнаму супрацоўніцтву. Гэта паказчык таго, як бакі ў НАТО давяраюць адзін аднаму. І гэта пытанне сусветнага гандлю. І тут мы мусім разглядаць зноў-такі гэтае пытанне праз прызму адначасова некалькіх краін, безумоўна, пачынаючы са Злучаных Штатаў. Там все больш і больш амерыканскіх вайскоўцаў гіне ў гэтай вайне, што, безумоўна, не дадае поінтаў і рэспубліканскай партыі, і асабіста Дональду Трампу, бо, безумоўна, пахаронкі, якія ідуць у Злучаныя Штаты, гэта літаральна найгоршыя навіны, якія могуць выходзіць з гэтага канфлікту. Безумоўна, падвышэнне коштаў на нафту, але ж на Злучаныя Штаты гэта ўплывае не так наўпростава, бо, безумоўна, у Злучаных Штатаў ёсць назапашана дастаткова нафты, і літаральна не так даўно яны ўзялі пад кантроль яшчэ адну краіну, якая экспартавала нафту альбо спрабавала экспартаваць нафту, і калі што, ім ёсць да каго звярнуцца, каб не было крызіса з коштамі нафты і ўвогуле неяк задаволіць амерыканскіх спажыўцоў. На каго гэты канфлікт б'е наўпрост? Гэта краіны Еўропы і гэта Кітай. Безумоўна, для Злучаных Штатаў тое, што гэта разбурае вельмі так добра распланаваную лагістыку, гэту планавую эканоміку кітайскай камуністычнай партыі, безумоўна, гэта найлепшая навіна для ўрада Дональда Трампа, бо літаральна гэта тое, чаго бы яны хацелі.
І з гэтага пункту гледжання для ўрада Злучаных Штатаў няма нічога лепей, чым гэтая вайна працягалася далей, што прывядзе яшчэ да большай стагнацыі ў кітайскай эканомікі, бо яны залежаць і ад сваёй праграмы «Пояс і шлях», і да распланаванай эканомікі, якая залежыць ад лагістыкі, якую можна прадугледзець. Калі вы не можете прадугледзець галоўную лагістыку нафты і ўсяго астатняга, што ідзе праз гэтую пратоку, ну, безумоўна, гэта будуць велізарныя страты для Китая, што, безумоўна, добра і будзе всячески приветствоваться урадам Злучаных Штатаў. Але ж гэта таксама б'е па краінах Еўропы. І вось тут мы бачым у пэўным сэнсе такую велізарную дилему альбо вось вынікі такога вывучанага уроку 20 ўжо гадовай даўніны, калі еўрапейскія партнёры НАТО больш актыўна ўключаліся ў аперацыі Злучаных Штатаў у блізкім усходнім рэгіёне, і шмат хто з іх, еўрапейскія краіны, не вельмі задаволены быў вынікамі і тым, як гэты працэс адбываўся. Безумоўна, я лічу, што калі б еўрапейскія краіны, напрыклад, тая ж Францыя альбо Нямецчына больш актыўна включыліся ў гэтую вайсковую аперацыю на Блізкім Усходзе, вельмі верагодна, што іранскі рэжым панёс бы значна большыя страты, і ён быў бы больш дамоваздольны і пайшоў бы, безумоўна, на нейкія больш такія актыўныя саступкі. Але ж еўрапейскія партнёры НАТО чамусьці так вельмі асцярожна ставяцца да гэтай аперацыі і так не спяшаюцца да яе далучацца. Тут, дарэчы, мы мусім заўважыць пэўную такую карэляцыю, што вось тыя краіны, якія найбольш так наўпростава адчуваюць небяспеку ў свой бок, гэта Польша, гэта краіны Балтыі, вось іх рыторыка адносна аперацыі Злучаных Штатаў на Блізкім Усходзе, яны гатовыя падтрымаць усімі магчымымі рэсурсамі, безумоўна, вось гэтых рэсурсаў і ў гэтым рэгіёне і цалкам не так шмат, каб вось забяспечыць нейкія такія велізарныя змены. Вось а тыя краіны, для якіх пагрозам з боку таго ж іранскага рэжыма альбо рэжыма Пуціна, альбо Китаю, яна не настолькі празрыстая, напрыклад, тая ж Іспанія, яны найбольш актыўна крытыкуюць альбо ставяць палкі ў калёса амерыканскай вайсковай машыне і спрабуюць зарабіць палітычныя поінты вось у супрацьстаянні з амерыканскім урадам. Але ж ад таго, як еўрапейскія краіны будуць уключацца вось у гэты працэс, будзе залежаць, наколькі доўга гэта будзе працягвацца, бо мы бачым, наколькі Дональд Фрэдавіч хутка можа страціць цікавасць да вырашэння нейкага пытання, якое падаецца праз некалькі месяцаў невырашальным. То бок гэты працэс можа падацца вось занадта складаным, і гэта можа перарасці вось у пэўны канфлікт нізкай інтэнсіўнасці, які будзе парушаць лагістыку для краін Еўропы. Для Китаю, безумоўна, у чымсьці шкодзіць амерыканскай эканомікі, але ж не настолькі, як Еўропе і Китаю, і пакінуць гэта вось в такім невырашаным стане, пакуль хтосьці не прыйдзе і не вырашыць браць на сябе больш адказнасці. І гэты канфлікт не завяршыцца неяк сам сабою. Ну, то бок, у прынцыпе, Белы дом і рады быў бы спыніць гэты канфлікт, ну, натуральна, нейкай перамогай для сябе, бо пачынаецца выбарчая кампанія 28-го года, і пажадана весці яе без пахаронак на амерыканскіх вайскоўцаў. Ну і ўвогуле вайна выглядае не тое, каб супер у паслужным спіску, асабліва вайна, перамога, у якой пакуль што не прамацваецца і не праглядаецца. З іншага боку, тое, што эканоміка Китая церпіць,
тое, што Еўропа, якую Трамп недалюблівае, таксама відавочна, таксама заклапочаная, гэта як бы в плюс. І сітуацыя такі неадназначная. Атрымліваецца неяк так. Сапраўды гэта так. Сапраўды гэта так, і вось Еўропа дагэтуль вось неяк засталася на ўзроўні вялікай заклапочанасці. Беларусы вельмі шмат ведаюць пра вялікую заклапочанасць краін еўрапейскага звязу і наколькі хутка гэта праводзіць да нейкіх практычных зменаў. Але ж вось апошняя рэмарка, якую я б хацеў тут дадаць, вайна Злучаных Штатаў з Іранам пачалася не ў гэтым годзе, дакладна не ў мінулым годзе, яна ўжо цягнецца дзесяцігоддзямі. Вось літаральна вось ад прыходу гэтага рэжыма, ад узяцця закладнікаў у Тэгеране, і гэты канфлікт ён цягнецца ўжо гадамі. І колькі разоў той жа Іран абвяшчаў пра сваю перамогу над Злучанымі Штатамі і ў часы Абамы, і да яго вось літаральна ўжо можна стаміцца, пералічваючы, колькі разоў Іран сам пра сябе казаў, што ён перамог вялікага сатану, як ён называе Злучаныя Штаты. Іран заяўляе, што ён перамог малога сатану, Савецкі Саюз, вось, а вялікі сатана, вось ён перамагае іх, але вось ніяк амерыканскі ўрад не супакоіцца. Вось, і па-другое, асабліва апошнім часам, у тым ліку з боку і беларускіх выступоўцаў, вось назіраецца пэўны тренд, калі ўжо людзям настолькі не падабаецца Дональд Трамп, што яны з нейкім нават спачуваннем пачынаюць каментаваць дзеянні іранскага рэжыма, што, на мою думку, выглядае неяк дзіўна, бо можна мець розныя меркаванні наконт палітыкі Дональда Трампа, яго скасавання міжнароднай дапамогі, што у тым ліку і ударыла і па беларускім медыа, і па беларускім НДА і гэтак далей, але ж праз вось гэтую крыўду на Дональда Трампа пачынаць спачуваць іранскаму рэжыму, гэта пэўным сэнсе цікавыя светапогляд. Тэгеранскі сіндром, можам назваць гэта так. Можа быць, хто-небудзь, калі-небудзь гэта так назаве. Дзякуй вялікі. Антон Пянькоўскі, амерыканіст, быў на сувязі з Еўрарадыё. Разам з ім мы абмеркавалі апошнія навіны, якія датычацца Злучаных Штатаў і Беларусі, Злучаных Штатаў і нашага рэгіёну, і, канешне, гарачага канфлікта у Іране. Дзякуй вялікі. Антон, да сустрэчы праз пару тыдняў, калі ўжо можна будзе сапраўды пачынаць абмяркоўваць унутраную выбарчую кампанію ў ЗША. Як вы кажаце, самае вялікае шоу і самае дарагое на зямлі. Дзякуй, да пабачэння. Да, да пабачэння. Пакуль.